Маці Збаўцы Бога, Панна найчысцейша, брама неба добра. Ты, што прывітана словам Габрыэля, умацуй, спакой, змый правіны Евы. Вызваль з грэшных путаў, зрок вярні аслеплым, адалі ўсе смуткі, апякуйся светам. Свечанне дай, Маці, зруш малітвай Сына, Ён прыйшоў, каб збавіць грэшных ад правінаў. У імя Айца і Сына і Духа Святога. Пан з вамі. І з духам Тваім. Пан кажа: «Думкі мае нясуць супакой, а не скруху. Вы паклічаце мяне, і я пачую вас. Я і вярну палонным вашых з усіх краёў». Перапросім за ўсе нашы грахі, каб мы маглі з чыстым сэрцам скласці гэтую найсвяцейшую ахвяру, якую адпраўляю за парафіян для жывых Божага благаслаўлення, патрэбных ласкаў, навяртання, здароўя душы і цела, а для памерлых радасці жыцця вечнага. Спавядаюся Богу Усемагутнаму і вам, браты і сёстры, што зграшыў я вельмі, думкаю, словам, учынкам і занядбаннем. Мая віна, мая віна, мая вельмі вялікая віна. Таму прашу найсвяцейшую заўсёды Панну Марыю, усіх анёлаў і святых, і вас, браты і сёстры, памаліцца за мяне да Пана Бога нашага. Няхай змілуецца над намі Бог Усемагутны і, адпусціўшы нам грахі, давядзе нас да жыцця вечнага. Амэн. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Хрысце, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Пане, змілуйся над намі. Хвала на вышынях Богу, а на зямлі супакой, людзям добрай волі. Хвалім Цябе, благаслаўляем Цябе, кланяемся Табе, праслаўляем Цябе. Дзякуем Табе дзеля вялікай хвалы Тваёй. Пане Божа, Уладару нябесны, Божа Ойча ўсемагутны, Пане Сыне Адзінародны, Езу Хрысце, Пане Божа Баранку Божы, Сыне Айца, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі, які бярэш на сябе грахі свету, прымі маленне нашае, які сядзіш праваруч Айца, змілуйся над намі. Толькі Ты святы, толькі Ты наш Пан, толькі Ты найвышэйшы, Езу Хрысце, з Духам Святым у хвале Бога Айца. Амэн. Молімся. Пане наш Божа, учыні, каб мы з радасцю Табе служылі, бо толькі ў самым адданым служэнні Стварыцелю ўсяго добрага мы можам знайсці трывалае і поўнае шчасце. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе вякі вечныя. Амэн. Чытанне кнігі прарока Малахіі. Вось прыйдзе дзень, палаючы быццам печ. Тады ўсе гандарлівыя і бязбожныя стануць як салома, і спаліць іх надыходзячы дзень, кажа Пан Магутняў. Так што не пакіне ў іх ні карэння, ні галля. А для вас, хто баіцца імені Майго, узыдзе сонца справядлівасці, і аздараўленне будзе ў ягоных променях. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Прыйдзе Пан судзіць народы справядліва. Прыйдзе Пан судзіць народы справядліва. Грайце Пану на гуслях і на арфе, пад гучанне трубаў і рога. Радасна ўсклікайце перад Панам і Валадаром. Прыйдзе Пан судзіць народы справядліва. Няхай шуміць мора і ўсё, што яго напаўняе, сусвет і тое, што жыве ў ім. Няхай рэкі пляскаюць у далоні, няхай узрадуюцца разам горы. Прыйдзе Пан судзіць народы справядліва. Перад абліччам Пана, які надыходзіць, бо Ён прыходзіць судзіць зямлю. Ён будзе судзіць свет справядліва і народы паводле праўды. Прыйдзе Пан судзіць народы справядліва. Чытанне другога паслання святога апостала Паўла да Тэсаланікійцаў. Браты, вы самі ведаеце, як трэба наследаваць нас, бо мы не чынілі беспарадку сярод вас і ні ў кога не елі хлеба дарма, але цяжка і ў мазалях працавалі дзень і ноч, каб не абцяжарваць нікога з вас. Не таму, што мы не ўмелі ўлады, але каб саміх сабе даць вам як прыклад для наследавання нас. Калі мы былі ў вас, то наказвалі вам, што калі хто не хоча працаваць, няхай і не есць. Але чулі, што некаторыя сярод вас жывуць у беспарадку, нічога не робяць, але займаюцца марнымі справамі. Такім загадваем і заклінаем іх у Пану Езусе Хрысце, каб яны працавалі ў спакоі і елі свой уласны хлеб. Гэта Слова Божае. Дзякуем Пану Богу. Алілуя, алілуя, алілуя. Алілуя, алілуя. Святога Евангелля паводле Лукі. Слава Табе, Пане. У той час, калі некаторыя гаварылі пра святыню, што яна ўпрыгожана каштоўнымі камянямі і дарамі, Езус сказаў: «Прыйдуць дні, калі з таго, што вы тут бачыце, не застанецца камень на камені, які не будзе павалены». І спыталіся ў яго: «Настаўнік, калі гэта станецца і што будзе знакам, калі гэта павінна адбывацца?» Ён сказаў: «Глядзіце, каб вас не звялі, бо шмат хто прыйдзе пад іменем маім, кажучы: "Гэта я", і наблізіўся час. Не ідзіце за імі. Калі ж пачуеце пра войны і хваляванні, не палохайцеся, бо спачатку гэта павінна адбыцца, але не канец адразу». Тады сказаў ім: «Паўстане народ на народ, і каралеўства на каралеўства, і будуць вялікія землятрусы, а мясцамі голад і мор, і хваляванні, і жахлівыя з'явы, і вялікія знакі на небе. Але раней за ўсё гэта накладуць на вас рукі свае і будуць пераследаваць вас, аддаючы ў сінагогі і ў вязніцы, і паставяць перад каралямі і валадарамі за мяне. І будзе гэта вам на сведчанне. Таму пастанавіце ў сэрцу сваім не клапаціцца наперад, як абараняцца, бо я дам вам вусны і мудрасць, якой не здолеюць супрацьстаяць ці супярэчыць праціўнікі вашыя. Выдаваць вас будуць таксама бацькі і браты, і родныя, і сябры, а некаторых з вас заб'юць. І ўсе зненавідзяць вас за імя маё, але і волас з галавы вашай не прападзе. Цярпеннем сваім уратуеце жыццё вашае». Гэта слова Пана. Хвала Табе, Хрысце. Ім бліжэй году літургічнага, ужо заканчваем амаль яго, бо з Адвэнтам начнецца новы літургічны год, который будзе называцца ў касцёле годам А у нядзелю, а ў звычайныя дні, поскольку год будзе чотны, другі год літургічны. І чым бліжэй да гэтага года мы прыбліжаемся, тым мацнейшае слова мы чуем пра тое, што нас неизбежно ўсіх чакае. Апакаліпсіс, хтось мне сказаў, канец свету. Канец свету, пра які тут така мова ідзе вельмі моцная. Глядзіце, гэта ўсё жахліва і страшна будзе адбывацца. Але не пра гэта я хачу вам сёння сказаць, пра апошнія словы, якія Езус Хрыстос сёння гаворыць. Калі ўсё гэта настане, не турбуйцеся, бо нават волас з вашай галавы без майго дазволу не упадзе, і цярпеннем сваім уратуеце жыццё вашае. Памятаем, тыдзень таму назад мы разважалі пра святыню. І сёння таксама цяг дальше гэтай святыні, пра якую гаворыць Езус Хрыстос. І гэта, што ён сёння скажа, што прыйдзе час, што гэтую святыню вашую не останется камень на камені, як памятаем, потом паслужыць для оскоржения Езуса Хрыста і выдання на смерць. Дакладна вось гэта. І от калісь, памятаем, там прыйдуць, скажуць: «Ну, гаварыў, што разбурыць святыню. А што, мы 46 гадоў будавалі гэтую святыню. Як ён можа яе разбурыць?» Уже у галаве гэта не мясцілася. Як? Святыня, которая не пабудована з пустакоў. Я яшчэ не пабудаваў сваю, конечно, ну, але пабудую святыню нам у парафіі таксама. І будзе прасцей яе разваліць, яна будзе толькі з кирпича, а там з камня сапраўднага была. Як то можна з камня разбурыць святыню, што яна не останется дашчэнт, нічога, пыл останется з гэтага камня? І гэта вельмі моцна збульверсавала. Не ведаю, ці ведаеце, адзін гісторык гаварыў, што у гэтай святыні была так моцна прыгожая, як мы сёння пачалі. Некаторыя гаварылі пра святыню, што яна упрыгожана каштоўнымі камянямі. Висели так званыя кисти винограда залатыя на этой святыне. В переднем алтаре все было так завешено. И калі солнце усходило и било в это золото, все, кто глядел, не мог. Очи плющили. Бо не было глядеть, вот все было в золоте обливалось, сапраўднага золота. І таму, гаворыць, як ты, эта святыня прападзе? Як яна можа быць знішчана? Прыгожая. Але Езус Хрыстос гаварыў не толькі пра святыню, ён гаварыў пра іншую, яна будзе збурана. Яна і была збурана. Але гаварыў яшчэ пра другую святыню. Пра святыню, якая ёсць у нашым сэрцы, што ёсць для мяне святыняй. Што Што гэта з'яўляецца? Для кагосьці святыняй можа з'яўляцца, хтосьці скажа: «Я чытаю шмат шмат хрысціянскіх кніг, гэта моя святыня, я там езжу на якісь рэкалекцыі нон-стоп, гэта моя святыня». Але ці гэта мне служыць для Пана Бога сапраўды? Хтось скажа, што маёй святыняй для мяне можа з'яўляцца, напрыклад, пілігрымка, бо калі я пайду на пілігрымку, я чую там так вельмі добра. І чалавек так жыве часамі ад пілігрымкі да пілігрымкі. Гэта і святыня ягоная. А Ісус Хрыстос гаворыць: прыйдзе час, што з гэтага нічога не станецца. Нават з гэтых маіх кніг літургічных, якія я чытаю, альбо малітву, якія я прамаўляю, з гэтых рэкалекцый. Прыйдзе час, што гэта будзе ўсё разрушана. Бо калі там не будзе ў сярэдзіне Хрыста, навошта ўсё гэта стане? Калі не будзе там веры, то што з гэтага мы можам вынесці? Я не гавару, што пілігрымкі — гэта вельмі дрэнная рэч, што чытанне кніг хрысціянскіх — гэта вельмі дрэнная рэч. Гэта ўсё вельмі добрае. Це вельмі добрая рэч. Хтосьці скажа, можа, што вось як калі я вучыўся, рабіў, пісаў дыпломную работу, я на вучобе адчуваў сябе вельмі добра. Закончыў гэтую вучобу, дрэнна адчуваю, гавару, і сам сабе гавару: «Пайду яшчэ вучыцца. Пайду, бо я калі вучуся, я добра сябе адчуваю». Альбо адна дзяўчына калісьці мне сказала: «Я имела хлопца, калі ён мяне ставіў, калі я была з ім, то было добра, калі мяне ставіў, дрэнна». А трэба яшчэ з кімсь другім пазнаёміцца. Можа, не аднаго, трэба адразу на запас узяць некалькі. Адзін мадэль, второй мадэль, трэці мадэль. Гэта хлопцаў. Ну, і тады буду адчуваць сябе добра. Бо чалавек шукае чагосьці такого, дзе бы адчуваў сябе добра. Кожны з нас шукае якогось добра, в якийсь спосіб, каб мы чуліся такімі вельмі спакойнымі, добрымі. Нам так прыемна тогда размаўляць з людзьмі. Каб толькі гэта наша добра ніхто не забурыў. А пан Езус гаворыць штось другое. Памятаеце, калісьці былі такія, як быў камп'ютар стары, то да яго не быў прыпісаны праграм антывірусны. Трэба было асобна сцягваць праграм антывірус, там былі розныя антывірусныя праграмы. І часамі здаралася так, што вошел якийсь вирус, что наш антивирус, который заинсталлирован в нашем компьютере, что он не может переодолеть той вирус, який повстав. І хтось, коли приходить, говорить: «А заинсталируй, там есть такие пробы, например, на 30 дней, задарма. И он намного мощнейший, можешь». И говорит, такий мой знайомий святар рассказывал, говорит, что певного разу мне так справді якийсь там вирус пошел в компьютер, я не мог его выгнать оттуда. И мне сказали: «Заинсталируй новый». Вот это добре, я начал стянуть, стянул, инсталлировать, инсталлирую. В пэўным моманце согласие, он пытае у мяне, ці выкасаваць стары антывірус. Я гавару: «Не». Написано, калі не выкасаеш, то не можешь выбирать нового. Ну, старая шкода. Я уже грошай вложил шмат. Пані, трэба было платить некоторые там рэчы, каб ён лепей працаваў. А гэта новы задарма на 30 дзён, але што, пасля 30 дзён я зноў буду грошы ўвальваць сюда? Ну не, і так чалавек мае такія антывірусы ў сабе. Хтось мае антывірус, бо для кагосьці можа праца, якую ён сёння выконвае, яна можа быць вельмі грэшная. І трэба, там Езус гаворыць, што трэба было яе выкасаваць. Хтось, напрыклад, камусьці, прабачце за такі мой прыклад, хтось, напрыклад, працуе ў банку, і ён, я б яму прыйшоў да ксяндза і сказаў: «Тут не такія справы, тут такое жыццё мне так патачылася вельмі, вельмі грэшна, што мне рабіць?» Я б сказаў: «Ну што, трэба уволиться з банка». Але я дырэктар, я вучыўся 8 гадоў, ездзіў на курсы это самое, у Англію, у Іспанію, у Швейцарію, столько грошай было, што як дырэктар у банку не уволиться. Ну, уволься. Трэба уволиться было. Ну и так говорит пан Иисус: выкасай вирус свой, который называется Банк 2010, а заинсталируй новый антивирус Иисус Христос 2025. Цяжка было б. Ну, насапраўды трэба было б змяніць гэтае жыццё. А нам так выдаецца, што там змяняць гэтае жыццё? Это праца, это мазольная праца, вельмі цяжкая праца. Бы хтосьці падумаў сабе: «А хочу, напрыклад, замок памяняць у калітцы, заржавеў замок у калітцы, хочу его памяняць». Узял бы, не знаю, там, отверточку пришел крутить, не может выкрутить. Думал, что 15 минут ему зойме. Уже 2 гадзіны при этом стоит в калітцы. Уже нават отборный молоток принес, каб купить этот замок ржавый на калітке. Але не можа его вынести оттуда. Уже там суседзі збегліся. Жонка кричит: «Ходи, муж, на обед». «Не, обед я съем вечером», говорит, нема часу, мне трэба замок гэты памяняць у калітцы. Як это будзе? Спачатку не могу закончить. 5 гадзін видел, 5 гадзін видел, прабачце вас. Хотел за 15 минут, не вышло ніякасць. Не вышло, не тяжко было, думал, что это так легко. Альбо хтось гаворыць камусь там, Жалудак баліць. Хтосьці. А я, знаешь, я маю такие зёлкі, такую траву, такую гарбату. Папей гэтыя зёлачкі, вымешай з мёдам, там, трошкі лімона даваў, там яшчэ чагосьці, імбіра, не знаю, это всё вымешай, выпей. Пройдзе жалудак. Але тут не проходит, пошел в больницу, проверяется, о, гусь, о, е, рак, лечение. Год стары, трэці, на трэці выцарапаўся. Вяртаецца да хаты, прабачце за мою такую фантастику, вяртаецца да хаты, глядзіць, на столе стаяць гэтыя зёлкі, эти травы, якімі хацеў лечыцца, травы, я хацеў травами вылечыцца. Только трэба было в Швейцарию поехать, каб меня вылечили. В Америку в полицейском, это выразали мне, бо няма такой технологии. А я хацеў травами вылечыцца. І мы так часамі у нашым жыцці, Пан Езус иногда звяртае увагу, што ёсць святыняй тваёй, што ёсць святыняй, што мне можа перашкодзіць, што можа дзесьці мяне атрывае, каб я быў сапраўдным хрысціянином. І мы тут стаім пры канцы года літургічнага, і Пан Езус гэта нам хоча яшчэ раз прыпомніць, ці сапраўды ў гэтай святыні ёсць Хрыстус, у тым, што я сабе пабудаваў свой свет такім, якім чуюся добра. Ці гэта сапраўды дае мне сапраўдны супакой, а можа, толькі супакой такі павярхоўны, не дае сапраўднай радасці, тое, што магло бы мне якісьці спосаб дапамагчы. Ісус Христос гаворыць нам, каб мы глядзелі, каб нас ніхто не звёў. Будуць гаварыць, гэта я, розныя спосабы, розныя рэчы сучаснага свету могуць нас адцягваць ад Пана Бога. Это я, это иди туда, но, новая религия, новое новшество, все новое, и человек это новшество новое всё накручивает. Ну, вядома, мы живем у такім часе. Але калі людзі жылі, калі не было этих новшеств, жылі пастаянна у пастаяннасці, таксама іх штосьці баламуціла. Это не означает, что мы створаныя, каб жыць у 21 стагоддзі, это значит, мы для этого створаныя. І гэтыя цяжкасці, якія тут ёсць у сучасным свеце, яны дадзеныя, і нас жа Пан Бог укшталтаваў так, каб мы маглі іх перадолець, каб яны не пазбавілі нас Хрыста. Толькі нам трэба гэта паверыць. Ці мы па-сапраўднаму будзем у гэта верыць. Гэта залежыць ад кожнага з нас. Глядзіце, каб вас ніхто не звёў, каб ніхто не звёў, не падмануў, каб мы маглі ў нашым жыцці дайсці да святасці. Але Пан Езус гаворыць: не перажывайце, нават калі гэта ўсё начнецца, памятайце, волас з галавы вашай не прападзе без майго дазволу, бо цярпеннем сваім уратуеце жыццё вашае. Святога Айца Усема. Амэн. Стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Пана Езуса Хрыста, Сына Божага адзінароднага, з Айца народжанага перад усімі вякамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, а не створанага, адзінасутнага Айцу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення зышоў з неба і ўцелавіўся ад Духа Святога, з Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас пры Понцкім Пілаце, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос паводле Пісання, і ўзышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых, і яго валадарству не будзе канца. Веру ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам належыць пакланенне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзін і святы каталіцкі апостальскі Касцёл, вызнаю адзін хрост для адпушчэння грахоў і чакаю ўваскрашэння памерлых і жыцця вечнага ў будучым свеце. Амэн. Адораныя надзеяй вечнага жыцця, узнесем нашыя малітвы да Бога, які прагне шчасця ўсіх людзей. Молімся за святы Касцёл, каб ён абвяшчаў людзям надзею збаўлення. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за тых, хто кіруе народамі, каб яны клапаціліся аб сапраўдным спакоі і згодзе ў сваіх дзяржавах. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за моладзь, якая ўдзельнічае ў лекцыях па рэлігіі, каб яна выкарыстала магчымасць наблізіцца да Хрыста. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за ахвяраў розных шкодных звычак, каб яны знайшлі ў сабе і ў сваім акружэнні сілы, патрэбныя для супрацьстаяння дрэнным уплывам. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за дзяцей, каб анёлы-ахоўнікі аберагалі іх ад усялякай небяспекі. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас, тут сабраных, каб мы распазналі ў Божым Слове шлях для вырашэння нашых штодзённых праблем. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Просім Цябе, Пане, выслухай нашы просьбы і ўчыні, каб мы ўмелі прыняць Тваю дапамогу праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. 302. Хай нас атуліць ласка Твая, дакранiся, Дух Святы да нас, хай нас атуліць ласка Твая. Дакранiся, Дух Святы да нас, хай нас атуліць ласка Твая. Дакранiся, Дух Святы да нас, хай нас атуліць ласка Твая. Дакранiся, Дух Святы да нас. Маліцеся, каб маю і вашу ахвяру прыняў Бог, Айцец Усемагутны. Няхай Пан Бог прыме ахвяру з рук Тваіх на праслаўленне і хвалу імя Свайго, а таксама на карысць нам і ўсяму Касцёлу Святому. Ласкавы Ойча, няхай ахвяра, якую мы Табе складаем, навучыць нас жыць для Цябе і дапаможа нам дасягнуць вечнага шчасця. Праз Хрыста, Пана нашага. Амэн. Пан з вамі. І з духам Тваім. Угору сэрцы. Узносім іх да Пана. Падзякуем Пану Богу нашаму. Годна гэта і справядліва. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна, каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку. Пане святы Ойча, усемагутны вечны Божа, праз Хрыста Пана нашага. Бо Ён з літасці да грэшнага чалавечаства нарадзіўся з Панны Марыі. Праз сваю муку на крыжы вызваліў нас ад вечнай смерці, а праз сваё з мёртвых паўстанне даў нам вечнае жыццё. Таму з анёламі, арханёламі, з усімі святымі мы абвяшчаем Тваю хвалу. Разам з імі усклікаючы. Святы, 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 Пан Бог усемагутны, неба і зямля поўныя хвалы Тваёй. Гасанна на вышынях, благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Пана. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці, таму ў еднасці з усім Касцёлам у першы дзень тыдня, калі Езус Хрыстус уваскрос і спаслаў на апосталаў Духа Святога, праз Хрыста просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі добраахвотна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры узяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвешаем смерть Твою, Пане Иисус, вызнаем Твое воскресение и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і ўзварушэнне Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табой і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых Цела і Кроў Хрыста, Дух Святы сабраў у адно. Памятай, Пане, пра Касцёл Твой, рассеяны па ўсім свеце, удасканаль яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Юзафам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто ў ласцы Тваёй адышоў з гэтага свету, і дазволь ім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам, яе абраннікам, са святымі апосталамі Тваімі і слаўнымі мучанікамі, са святым Арханёлам Міхалам, Янам Паўлам II, сястрой Фаўстынай, благаслаўлёным айцом Браніславам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе вякі вечныя. Амэн. Молімся да Айца Нябеснага, як нас навучыў Езус Хрыстус: Ойча наш, каторы ёсць у небе, Свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будзь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, як і мы адпускаем вінаватым нашым, і не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольныя ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця Збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц, і хвала. Не зважай на грахі нашы, але на веру Касцёла Твайго. І будзь ласкавы згодна з Тваёй воляй адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Амэн. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. І з духам Тваім. Перадайце бліжняму знак супакою. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, змілуйся над намі. Баранку Божы, які бярэш на сябе грахі свету, адары нас супакоем. Вось Баранак Божы, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёныя, пакліканыя на вячэру Ягоную. Пане, я не варты, каб Ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, і будзе аздароўлена душа мая. 27. Цела Хрыста. Вітай, пажытку, у якім укрыць зямлі і неба, вечны Стварыцель. Вітай таго, хто дух нашых здольны, праву спатворыць. Цела Хрыста. Вітай, крыніца, дабрыні магутнай, сам Бог сусвету, у Табе прысутны. Ты для ўсіх верх, знак мудрасці Божай, вечнай прыгожай. Вітаю, Манна, што з нябёс спадае, і смак раскошны ў сэрцах учыняе. Людзі, прыйдзіце, адчуйце смак гэты, лепшы ў свеце. Вітаю дрэва з вечнага раю, плод цябе поўны. Нумар 3. О Езу Хрысце, песню хвалы прымі і будзь праслаўлены цяпер і на вякі. О Езу, Пане мой, прагну я жыць з Табой. Езу, я Твой заўжды, цяпер і на вякі. О Езу, Божа мой, Збаўца душы маёй, у сэрцы маім жыві, цяпер і на вякі. У сэрцы маім жыві, цяпер і на вякі. Молімся. Божа, узмоцненыя сакраментальнымі дарамі, пакорна Цябе просім, каб эўхарыстычная ахвяра, якую Сын Твой нам наказаў складаць на ўспамін аб Ім, павялічвала ў нас любоў да Цябе і да бліжніх. Праз Хрыста Пана нашага. Амэн. Аб'явы. 17 лістапада ў панядзелак успамінаем святую Альжбету Венгерскую, законніцу, 20 ў чацвер успамін святога Рафала Каліноўскага, святара, 21 у пятніцу успамін ахвяравання Найсвяцейшай Панны Марыі, 22 ў суботу успамін святой Цэцыліі, панны і мучаніцы, заступніцы тых, хто займаецца музыкай касцельнай і спевамі. 23 лістапада, наступная нядзеля, апошняя нядзеля гэтага году літургічнага, так званая урачыстасць Пана нашага Езуса Хрыста, Валадара сусвету. Праз увесь месяц лістападу 18:20 молімся на ружанцы за памерлых і ў самых упамінках. Дзякую за ахвяраванне на будову, складзенае падчас сённяшняй трэцяй нядзелі месяца. Адарацыя Пана Езуса ў Найсвяцейшым Сакраманце адбываецца з 14 да 19 кожны дзень. Дзякуем за супольную індывідуальную малітву, спевы, аправу літургічную, прыбіранне капліцы, а таксама тым, хто дзяжурыў. Памолімся за тых, хто на гэтым тыдні святкуе дні нараджэння, імяніны, юбілеі, хто чакае нарадзін дзяцей, за дабрадзеяў ахвярадаўцаў нашай парафіі, таксама абновы дабрадзея будаўніцтва санктуарыі Божай міласэрнасці і за нас, даручаючы кожнага паасобку апецы Маці Божай, Тваёй абароне аддаёмся. Святая Багародзіца, у нашых патрэбах не пагарджай маленнем нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, ты заступніца наша, Сынам Сваім нас паяднай, Сыну Свайму нас даручай, Сыну Свайму нас аддавай. Добра, што вы ёсць, што прыходзіце. Так, гавару, пра змены такія, ёсць такі анекдоцік, што прыйшоў індзеец у ЗАГС, каб памяняць сваю фамілію. Спрашивают его: «А як вы теперь называетесь?» Он говорит: «Хуткая белая страла». «А як вы хочаце называться?» «Пиу». Прыміце Божае благаслаўленне. Пан з вамі. З духам тваім. Няхай вас благаслаўляе Бог Усемагутны, Айцец і Сын і Дух Святы. Амэн. Ідзіце ў супакоі Хрыста. Дзякуем Пану Богу. Святы Арханёле Міхале, Беражы нас у змаганні, будзь нам абаронаю супраць спакусы і пастак злога духа. Пакорна просім, няхай яго знішчыць Пан Бог, а ты, князю войска нябеснага, магутнасцю Божаю, скінь у пекла шатана і іншых злых духаў, якія на згубу душ снуюць па свеце. Амэн. 75. Марыя, ты надзея.